5-е месца адыходзіць калектыўным узаемадзеяннем «Рэчыцца дрэва», якія завяршыў ахайным стрэлам пад бэльку Артём Фядзянін. Чацвёртую пазіцыю аддаму Дмітру Асіпенку, што спрытней за ўсіх абаронцаў «Рэчыцца дрэва», сустрэўся з мячом на другім паверсе і прынес Арсеналу нічыю. Трэці радок за Дмітрыем Гомзам, які жвава адгукнуўся на крос партнёра і засмуціў футбалістаў Ліды. Другое месца прысвойваецца Андрэю Трюхану ды яго цудадзейнаму стрэлу парашуту. Нарэшце пераможца тыдня Мікалай Іваноў з Гомеля, які адзначыўся прамым стрэлам з кутавога.